тата, Млынковскі Владимир Иванович, нарадзіўся 11 верасня 1927 года у вёсцы Валайкуны Астравецкага района, у простай сялянскай сям'і, дзе было 5 дзяцей, 4 браты і 1 сястра. Калі тату было 12 гадоў, памерла маці, і ўсіх дзяцей выхоўваў бацька. Калі пачалася вайна, старэйшага брата Баляслава прызвалі ў армію, а калі ў 1943 годзе прыйшла павестка сярэдняму брату Юльяну прыбыць на месца збора ў Вільню для адпраўкі на фронт, мой тата адправіўся разам з ім. На той час яму было 16 гадоў. Але ён там змахляваў, што яму 18, і быў залічаны ў салдацкія рады. Я вельмі мала ведаю пра яго ваенныя дзеянні, паколькі мне не было і 8 гадоў, як таты не стала. Але ён расказваў, што залічаны быў у проціватанкавы артылерыйскі полк, ваяваў у Польшчы, удзельнічаў у баях пры фарсіраванні Одры і Віслы, дайшоў амаль да Германіі. Але вялікую перамогу сустрэў у госпіталі, так як перад самай перамогай быў паранены. За праяўлены гераізм быў узнагароджаны мноствам медалёў. У пасляваенны час працаваў будаўніком у калгасе. Свята вялікай перамогі заўсёды заставалася самым вялікім святам у нашай сям'і. 31 сакавіка 1981 года таты не стала.